ўсё ў тваіх руках, і час, і вечнасць, і ўсе лёсы. Мяне ж чакае мноства спраў, на ўсё адно жыццё ты даў мне. Глядзіш на нас з нябёс вышынь, табе дакладна ўсё вядома. Скажы, чаму так сёння ёсць, што можна толькі сесці, плакаць? Глядзіш на нас з нябёс вышынь, табе дакладна ўсё вядома. Скажы, чаму так сёння ёсць, што можна толькі сесці, плакаць? Чаму мяне да неба брам вядзеш завілымі шляхамі і выпрабоўваеш усцяж святым зрабіць нібыта хочаш? Хоць я не скарджуся на лёс і не жыўлю ў душы нянавісць, сабе насуперак кажу, ты ведаеш, што робіш, Пане. Хоць я не скарджуся на лёс і не жыўлю ў душы нянавісць, сабе насуперак кажу, ты ведаеш, што робіш, Пане. Ты нам стварыў эдэмскі рай і вечны рай, што на нябёсах, а мы ствараем пекла тут, бо кожны хоча стацца Богам. Хоць я не скарджуся на лёс і з провідам тваім згаджаюсь, сабе насуперак кажу, ты ведаеш, што робіш, Пане. Молюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я молюся да Бога і прашу, хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і даброта, Христова любоў, хай прыйдзе да цябе Божае Слово, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвайдзе ў нашыя сэрцы. Да
шмат злога ёсць між людзьмі. Божа, край наш прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да Цябе Божае Слова, хай сыдзе на Цябе. Божая радасці увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Христова любоў. Святый Михале Архангеле, ангельских войсков славный князь, хвалы ты, Божия оборонца, и Беларуси опекун. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня мы собрались как одна сям'я детей Божьих на гэтую супольную молитву. І на пачатку гэтай святой імшы, ценнейшай ахвяры, мы хочам падзякаваць Пану Богу за ўсе тыя дары ласкі, якія мы атрымалі ў гэтым тыдні, таксама перапрасіць. Перапрасіць за нашы грахі, за нашы упадкі, за нашы дрэнныя паступкі, каб годна скласці на свяцейшую ахвяру. Гэту святую Эўхарыстыю я справую ў інтэнцыі о здароўі, Божае благаслаўленне, патрэбныя ласкі для Тацьяны Кардзіс. Спавядаюся Богу Усемагутнаму, вам, браты і сёстры, зграшы я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться до Пана Бога. Нехай змилуется над нами Бог Усемагутны, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. На землі супокой, людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане
святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закона засновал на любови до Тебе и ближних. Дай нам силы завсёды выконывать Твою волю, как мы могли досягнуть життя вечного. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе одарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги пророка Амоса. «Послухайте гэта вы, што уціскаеце убогага і даводзіце да галечы беднага. Вы, якія кажаце, калі ж міне час маладзіка, каб мы маглі прадаваць хлеб і шабат, каб маглі адчыніць засекі, паменшыць меру, павялічыць цану сікля і ашукваць няправільнымі вагамі, каб купляць бедных за срэбра і убогіх за пару абутку і прадаваць высеўкі збожжа. Пан пакляўся гонарам Якуба, што ніколі не забудзе ніводнага з іхніх учынкаў. Гэта Слова Божае». Дякуємо Пану Богу. Хваліте Пана, які узносить убогого. Хваліте Пана, які узносить убогого. Хваліте слуги Пана, хваліте ім'я Пана. Нехай буде ім'я Пана благословлено, теперь и навеки. Хвалите имя Пана, який узносить убогого. Узвышенный Пан над усіми народами, Пан над небесами слава Ягоная. Хто подобний до Пана Бога нашого, який живе на вишинях, який схиляється, каб поглядеть на небо і землю. Хвалите Пана, який узносить убогого, який подимає бідного з пилу і со сміттю взносить убогого, каб посадить його з вельможами, з князями Ягоного народа. Хвалите Пана, який узносить убогого. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилований, перш за ўсё, я закликаю, каб прошение, молитвы, просьбы об заступничестве и поддяки узносилися за всех людей, за королев и за всех, кто мае уладу, каб мы могли вести спокойное и тихое жыццё во всей побожности и годности. Гэта добра и прыемна у вачах збаўца нашага, Бога, які хоча, каб усе люди были збаўлены и дошли до познания правды. Бо один Бог и один посредник помеж Богом и людьми. Человек Иисус Христос, який отдал себе самого на водкуп за усіх,
як сведчанне і абвяшчэнне ў адпаведную пару, дзеля чаго я прызначаны прапаведнікам і апосталам, кажу праўду і не хушу, настаўнікам для язычнікаў у веры і праўдзе. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Христос, хоч быў багаты, стаў бедным дзеля вас, каб вы узбагаціліся ягоным убоствам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Єзус казаў сваім вучням: «Адзін багаты чалавек меў эканома, і на якога данеслі яму, што растрачвае маёмасць яго. І, паклікаўшы яго, сказаў яму: што гэта я чую пра цябе, зрабі справаздачу з кіравання свайго, бо ўжо не можаш быць эканомам. Тады эканом сказаў сам сабе: што мне рабіць? Бо гаспадар мой адбірае мяне кіраўніцтва домам. Капаць не маю сілаў, жабраваць саромеюся. Ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае, калі адхілены буду ад кіраўніцтва домам». І, паклікаўшы кожнага паасобку даўжнікоў свайго гаспадара, сказаў першаму: «Колькі ты павінен гаспадару майму?» Той сказаў: 100 кадзяў алею. І сказаў яму: «Возьми сваю распіску, сядай хутчэй і напішы 50. Потым другому сказаў: «А ты колькі павінен?» Той сказаў: 100 кор пшаніцы. І сказаў яму: «Возьми сваю распіску і напішы 80. І пахваліў гаспадар несправядлівага эканома, што ён разумна ўчыніў, бо сыны гэтага веку мудрэйшыя за сыноў святла ў адносінах да свайго пакалення. А я кажу вам, здабывайце сяброў сабе нікчэмнай мамонай, каб калі яна праміне, прынялі вас у вечныя шатры. Верны ў малым і ў вялікім верны, а несправядлівы ў малым, несправядлівы і ў вялікім. Таму, калі вы у нікчэмнай мамоне не былі верныя, хто даручыць вам сапраўднае? І калі ў чужым не былі верныя, хто дасць вам вашае? Ніякі слуга не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе моцна трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие браты и сестры, кожны з нас хіба не раз у сваім жыцці сустракаў такую сітуацыю, калі штосьці здаралася нас раптоўна. Напрыклад, мы дзесьці едзем за рулём, слухаем музыку і думаем пра сустрэчу, і раптам з-пад капота можа які-небудзь дым пайсці или яшчэ штосьці. Можа кагосьці, якая другім, штосьці здаралася ў жыцці. І ў гэтым выпадку чалавек пачынае думаць, што рабіць, бо гэта не запланавана. Бо гэта штосьці здарылася, што нас вядзе трохі ў другім кірунку. Можна сказаць, такім у нас з'яўляецца крызісам. І таксама ў сённяшнім фрагменце Євангелія, который мы пачулі, якую гаворыць нам Єсус Христос. Гаспадар вызывае свайго эканома і гаворыць яму, што ты несправядлівы, што ты штосьці дрэннае робіш. І мы видим,
што робіць гэты чалавек? Гэты чалавек запрашае да сябе ўсіх даўжнікоў, свайго гаспадара і памяншае ім іх доўг. І здаецца, што ён зрабіў вельмі дрэнна, бо біблісты вельмі спрачаюцца і нават цяпер дзе-то не могуць дакладна да канца адказаць, што ў гэтай прыпавесці хацеў паказаць нам Езус. І адным з магчымых тлумачэнняў падкрэслівае, што гэты дрэнны кіраўнік, дрэнны эканом атрымаў пахвалу не толькі за тое, як ён кіраваў сваімі справамі, але што ён знайшоў сабе вельмі шмат сяброў, выкарыстоўваючы несумленныя грошы. Ён знайшоў сяброў сярод бедных і абяздоленых. І вельмі верагодна, што раней ён падманваў іх, або нават часам і дрэнна з імі абыходзіўся. Але ў гэтым выпадку Езус паказвае, што мы павінны шукаць сяброў і быць іменно сябрамі Пану Богу. І амерыканскі пісьменнік Стыў Кові ў сваёй кнізе «7 звычак высокаэфектыўнасці людзей» напісаў, што сапраўдныя эфектыўныя людзі павінны быць праактыўнымі, праяўляць ініцыятыву і дзейнічаць адказна. І Езус нам распавядае у прыпавесці пра разумнага, паспяховага чалавека, як кіраўніцтва над тым, як быць высокаэфектыўным чалавекам на працы. Але таксама паказвае нам тое, што мы таксама з'яўляемся тымі кіраўнікамі свайго жыцця. Мы кіруем яго на штодзень, мы ідзем гэтай дарогай, якую мы для сябе распланавалі. Але ў такіх выпадках мы асабліва павінны памятаць у выпадках нашага крызісу, нашага досведу пра Пана Бога, што Ён нас кіруе. Ён нас вядзе, і Ён нам невыпадкова даў гэты досвед, гэта выпрабаванне, каб мы зразумелі, што штосьці трэба таксама змяніць у нашым жыцці. Як хрысціяне мы павінны быць разважлівымі і пільнымі. Пільнымі асабліва ў тым, каб захоўваць наказы Божыя ў сваім жыцці. Праяўляць духоўную мудрасць у імкненні нашым да святасці, у імкненні нашай сям'і да святасці. Бо сапраўднае багацце – гэта нематэрыяльныя дабрабыты, якія мы пасядаем, якія маем тут на зямлі, але дар, які мы атрымалі ад Бога. Гэта вечнае жыццё, да якога кожны з нас ідзе. І гэта стала магчымым, дзякуючы калі Езус адкупіў нас на крыжы, адкрыў гэтыя дзверы валадарства нябеснага. Дарагія браты і сёстры, дык будзьмы дзецям святла. І ў атрыманні гэтага дару будзьце праактыўнымі, праяўляйце ініцыятыву і дзейнічайце адказна. Каб і тады мы можам спадзявацца, што Езус дабраславіць нас за нашыя разважлівыя штодзённыя дзеянні, не толькі ў часы нашага выпрабавання, але і ў кожны дзень нашага жыцця. І для гэтага можам сказаць такія словы: «Пане Божа, дай нам быць разважлівымі і вернымі ў часы выпрабаванняў. Пашлі нам свайго Духа Святога, каб даць нам сілу і дзейнічаць у веры, надзеі і любові. І ўчыні нашы сэрцы пільнымі да Твайго прышэсця і вядзі нас да ўдзелу у вечным скарбе на нябёсах. Амэн». Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля. Усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага,
адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да наша небеснага Айца, па спасрэдніцтва яго міланага Сына, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся да святога Айца, каб яго аўтарытэт быў моцнай падтрымкай для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і добра. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Хрысце, які благаславіў іх сужанства. Цябе просім. Молімся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад радзімай, не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы о здароўе, Божа благаслаўленне, патрэбныя ласкі для Тацьяны Кардзіс. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб наша вера ўсё больш умацоўвалася і прыносіла трывалы і багаты плён. Цябе просім. Пачуй, Пане, нашы малітвы, дапамажы нам выконваць Тваю волю ў штодзённым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Ты найвышэйшай славы годзен, Пане, немае межаў моц Твая і мудрасць, і праслаўляць Цябе я прагну, Божа, хоць сам нясу сабе і грэх, і слабасць. Ты напаўняеш радасцю і шчасцем тых, хто Цябе услаўляе несмяротны. Ты нас стварыў, каб да сябе прыблізіць, бо ўсё дабро зямлі перавышаеш. Маліцься, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Хай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Милосердный Боже, ласкаво прыми дары свайго люду, і учыні, каб на свяцейшым сакраменце мы атрымалі ласкі, якія сыноўнім даверам прагнемы, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Паган з вагамі, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справедливо.
Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, бо Ён у літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстання даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, дасканалі яго ў любові разам з папам нашым і біскупам Владзімірам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Jesúsa Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі веки вечные. Амен.
Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашим. Вводь нас у спакусу, але збаў нас. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкаў супакою дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы заўсёды, вольны ад граху і захаваны усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважая на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, адрыть его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Крошечці хліба ти єсть, Пане, укритий великий ти, Пане, і праз веки до нас приходиш, каб дать себе в ахвяры нам. Твоя кров, кропелька вина, якую ти за нас пролив, бо на крижі для нас стекла, каб вибавить нас от зла. Ты, Пане, есть для нас надеей, Ты, Пане, любишь нас. Прошу Тебе, каб так было, пусть аж прошмат годов. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живе, Ён сумным надею и радость дае, покорно
встать нам поживой, дае себе удар. Наш пан добрый пастырь, притулок слабым, дае літостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняет надеи святлом. Молімся. Боже наш Ойче, завсёды підтримуй Твоєю допомогою тих, кого узмацняєш своїм сакраментом, каб ми, дякуючи таємницям, яких удільничаєм, спознали в нашем житті плен откуплення, праз Христа Пана нашого. Амен. Душпастырскія аб'явы перажываем 25-ю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у аўторак 23 верасня ўспамін святога айца Піо прэзбітэра, у чацвер 26 верасня ўспамін святых Космы і Дам'яна, мучанікаў, адпустовая святая імша ў Астраўцы а 18 гадзіне. У суботу 27 верасня ўспамін святога Вінцэнта де Поля прэзбітэра. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках а 14 гадзіне. У чацвер святая гадзіна, як заўсёды, ад 23 і да поўначы. Распачаўся катэхетычны год, нагадваем, што катэхеза абавязковая для ўсіх класаў. Расклад катэхезы вывешаны на дошцы аб'яваў і на дзвярах класу. На гэтым тыдні у чацвер 25 верасня запрашаем на святую імшу а 18 гадзіне бацькоў дзяцей, якія рыхтуюцца да першай святой камуніі, а пасля святой імшы адбудзецца сустрэча тут у касцёле для бацькоў. Таксама ў чацвер 25 верасня дзень жыцця на святую імшу а 18 гадзіне таксама запрашаем усіх тых, хто прыняў духоўнае ўстанаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння свайго дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Будзем маліцца аб павазе да ненароджанага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. А маці, якія чакаюць нараджэння свайго дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. 29 верасня будзем перажываць парафіяльны адпуст у гонары святога Міхала Арханёла. І з гэтай нагоды субота, нядзеля і панядзелак у нашай парафіі штогадовыя эўхарыстычныя дні, 40-гадзіннае набажэнства. Святай імшу ў суботу ў 9:45 і вечарам у 18 гадзін, у нядзелю, як звычайна, у 8, 10, 12, 17 і 19 гадзін, у панядзелак святая імша ў 9, пасля у 11:30 супольны ружанец для кола Міхала Арханёла, пасля святая імша гадзіне 12, а пасля імшы эўхарыстычная працэсія. І таксама вечарам святая імша адбудзецца яшчэ а 18 гадзіне. У гэтых днях з суботы па панядзелак паміж імшамі будзе адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Паважаныя, захвочваем да ўдзелу усіх парафіянаў у адарацыі. Як чынілі гэта раней, будзем запісвацца ў канцылярыі на пэўныя гадзіны адарацыі, каб з панам Езусам заўсёды былі як мінімум побач 2 чалавекі на адарацыі. Захвочваем запланаваць час на адарацыю, на ўдзел у 40-гадзінным набажэнстве, каб лепш падрыхтавацца да адпустовай урачыстасці у гонар святога Міхала Арханёла. Таксама у нашым парафіяльным магазинчыку ёсць новы номер газеты «Слова жыцця». Захвочваем да набыцця, каб даведацца больш інфармацыі з жыцця касцёла на Гродзеншчыне і не толькі. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. У наступную нядзелю ахвяры прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Антон Баркоўскі, 86 гадоў, Віктор Адамович, 50 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Вечны адпачынак дай ім, Пане.
Światło wieczne niechaj im świecić, niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek daj im, Panie. Światło wieczne niechaj im świecić, niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym. Доверим ново распачаты тыдзень і всю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Помолимся за Артура і Інесу Прокопчык, за Андрэя і Карыну Войнюш, якія ў гэтых днях у нашым касцёле заключылі сакраментальны сужанскі саюз. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой пригоди выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай. Дякуємо для ксяндза Антонія за цэлебрацыю гэтай святой імшы, за скіраванае слова да нас сёння. Просім аб удзяленні Божага благословення. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj błogosławić was Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie z upokoju Chrysta. Дякуємо Пану Богу. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.